Усім прывітанні, гэта падкаст Радыё Свабода, як малявалі межы Беларусі. Мяне зовут Антон Трофімович, я журналіст. А я Валентин Жданко, кіраўнік Менскага бюро Радыё Свабода. Мы распавядаем пра тое, як і калі фармаваліся дзяржаўныя межы Беларусі. Гэты праект у тэкставым варыянце выходзіць на нашым сайце свабода.орг. У нашым новым падкасце мы гаворым пра пакт Молатава-Ріббентропа і таксама пра сакрэтны пратакол да гэтага пакта паміж СССР і Нямецчынай, які сціраў з мапы Еўропы такую дзяржаву, як Польшча, і пры гэтым у 2 разы павялічваў БССР. Прычым у першапачатковым пляне Сталін і Гітлер дамаўляліся, што заходняя мяжа БССР пройдзе не за Беластокам, а нашмат далей на захадзе, па рэках Вісла, Нараў і Сан, то бок праз Варшаву. Мы ведаем, што Вісла напалову разразае Варшаву, так вось заходняя частка павінна была дайсці да Нямецчыны, а ўсходняя да Савецкага Саюза, а паколькі мяжа была з БССР, то фактычна да Беларускай Савецкай Рэспублікі. А таксама пра тое, што ў 1939 годзе Літва мусіла стаць часткай Нямецчыны. Прычым Літва разам з Вільняй. А таму беларусам ні ў той час, ні потым усё ж такі не варта было спадзявацца на Вільню. Яшчэ раз вітаю ўсіх. Сёння у нас на павесцы 39 год. І спачатку давайте паговорым пра тыя падзеі, якія папярэднічалі раздзелу ўсходняй Еўропы паміж Гітлерам і Сталінам. Так, пра тое, што адбывалася ў Еўропе на той час. Як мы ведаем, другая сусветная вайна яшчэ не пачалася, але фактычна усе прадчувалі, што яна набліжаецца. Першыя праявы яе усім былі відавочныя. Нямецчына на той час ужо значна пашырылася ў сваіх маштабах, ужо адбыўся аншлюз Аўстрыі, ужо адбылася акупацыя Чэхаславаччыны, фактычна яе падзел, ад яе адрэзалі Судэты, адбылася Мюнхенская змова, быў утвораны пратэктарат Багеміі на тых землях Чэхіі, якія не ўвайшлі непасрэдна ў склад Трэцяга рэйху. Еўропа стаяла перад прывідам вялікай вайны. І вось 1 верасня Гітлер на захадзе Польшчы, і праз 2 тыдні, праз 17 дзён дакладней, Сталін з усходу Польшчы раздзяляюць гэтую краіну паміж сабой. Гэта стала такім ужо афіцыйным пачаткам Другой сусветнай вайны, які меў непасрэдны ўплыў на тую краіну, якой мы жывем сёння. Менавіта так. Сталін звязваў з вайной, якая набліжалася, якая была відавочная для яго. Дык вось Сталін звязваў вялікія спадзяванні на пашырэнне сваёй савецкай імперыі. Ён, канешне, перад сабой бачыў аднаўленне той імперыі, якая была да 1914 года, да расійскай імперыі. І тут ягоныя інтарэсы Гітлера супадалі. І менавіта таму так хутка, так імкліва адбылося заключэнне гэтай дамовы аб ненападзе, пакта Молатава-Ріббентропа, але галоўным чынам, што мела істотнае вельмі значэнне для БССР, для межаў БССР, это сакрэтны пратакол да гэтага дагавора, які доўгі час, ажно да 1989 года, быў засакрэчаны, Савецкі Саюз яго не хацеў прызнаваць. Хаця на захадзе пра гэта было даволі шырока вядома. Вось, глядзіце, я вучыўся ў школе з другой паловы 90-х гадоў да першай паловы 2000-х, і у нас гэта было абсалютна такія натуральныя веды пра тое, што гэта быў напад, што была дамова, і гэты падзел Еўропы сапраўды Гітлерам і Сталінам ён задумваўся загадзя і быў прапісаны. А ў савецкія часы, калі вы вучыліся ў школе, ў універсітэце, ці пра гэта штосьці было вядома? У савецкія часы гэта быў вызваленчы паход Чырвонай арміі на захад, вызвалення беларускага і украінскага народаў ад ярма польскіх паноў. Я вельмі добра памятаю урокі гісторыі СССР, канец 70-х, пачатку 80-х гадоў, якія былі прысвечаны гэтай тэме. Ясна, што мы задавалі свайму настаўніку адпаведнае пытанне, ён гаварыў: так, канешне, это быў пачатак Другой сусветнай вайны, Гітлер напаў на Польшу, але што было рабіць Савецкаму Саюзу ў гэтай сітуацыі? Вы ўж уявіце, што беларусы і украінцы засталіся безабаронныя, улады польскай ўжо не было. Савецкі Саюз проста вымушаны быў працягнуць руку дапамогі братэрскім народам і ўз'яднаць іх у адзіных савецкіх рэспубліках. Гэта быў вызваленчы паход Чырвонай арміі. Так гэта падавалася савецкім школьнікам. І гэтыя стэрэатыпы вельмі заселі ў галовах большасці сённяшняга беларускага грамадства, якое вучылася менавіта ў савецкіх школах.
Оказывается, что не мусілі у Беластоку прыпыніцца савецкія войскі, ці тады гэта была чырвоная армія, а мусілі пайсці нашмат далей. Як гэта іншы план быў, ці вось раскажыце ласка больш падрабязна пра гэта. Да, з тых дакументаў, якія сталі вядомыя напрыканцы 80-х гадоў і пазней, і многія рассакрэчаны было ўжо і ў нулявых, было відавочна, што для Сталіна найбольшую значнасць меў якраз гэты сакрэтны пратакол. Цікава, што сам Ріббентроп, які пазней ужо выступаў, напрыклад, на Нюрнбергскім працэсе ў якасці абвінавачанага, ён згадваў пра тое, што для Сталіна гэта мела выключнае значэнне. Калі б не было гэтага сакрэтнага пратакола, калі б Сталін не ведаў, што ён атрымае палову Польшчы і прыбалтыйскія краіны, на першым часе яшчэ без Літвы у першым варыянце сакрэтнага пратакола, а таксама порт Тулібава, это Ліепая, то Ріббентроп мог адразу без усялякай дамовы вяртацца ў Нямецчыну. Сталіна цікавіла толькі гэта тэрытарыяльнае прарашчэнне савецкай імперыі. І так, паводле першага варыянту сакрэтнага пратакола, то есть падпісанага 23 жніўня 1939 года, усходняя мяжа Савецкага Саюза павінна была пралягаць па рэках Вісла, Нараў і Сан. То есть, значыць, у тым месцы, дзе Варшава, а мы ведаем, што Варшава фактычна раздзелена ракой Віслай на двое, усходняя частка павінна была адысці да Савецкага Саюза. Літва павінна была адысці ў сферу інтарэсаў Нямецчыны, паколькі она непасрэдна мяжавала за ўсходняй Прусіяй. Ясна, што Гітлер хацеў пашырыць у гэтым месцы свой уплыў, сваю імперыю, Трэці рэйх. Асобна гаворвалася, што Віленскі край павінен адысці да Літвы. Вось такія межы прадугледжваў сакрэтны пратакол 23 жніўня. То бок, за тыдзень да пачатку вайны Сталін і Гітлер дамовіліся праз сваіх прадстаўнікоў, праз Молатава-Ріббентропа, што яны сустрэнуцца на Вісле і фактычна Варшава будзе падзеленая паміж СССР і Нямецчынай. Менавіта так. Сталін непасрэдна удзельнічаў, ён прысутнічаў на падпісанні, вёў размовы з Ріббентропам. Гэтую мапу ён бачыў у сябе перад вачыма. Гэты план быў узгоднены з ім непасрэдна. Это толькі датычыць нашай часткі Еўропы. Уся ўсходняя Еўропа дзялілася ў той час. Сталін гаварыў асобна, што адходзіць Бесарабія да яго, да Савецкага Саюза, і адыходзіць Эстонія, Латвія і Фінляндыя. То есть мы бачым, што ён меў прэтэнзіі на ўсе тыя тэрыторыі, якія да 1914 года, да Першай сусветнай вайны, уваходзілі ў склад расійскай імперыі. Ён меў такія амбіцыі. Але чым магла быць абумоўленая вось гэтая мяжа па Вісле? Бо да Першай сусветнай вайны царства польскае, яно ж цалкам уваходзіла ў склад расійскай імперыі. Тут гэта не этнаграфічныя беларускія землі вакол Варшавы. Так, але яна мела шырокую аўтаномію ўсё ж такі. Калі згадаць яшчэ перад гісторыяй гэтага ўваходжання царства польскага, это до напалеонаўскіх войнаў, раздзелы, калі адбыліся Рэчы Паспалітай паміж трыма захопніцкімі дзяржавамі, ўсё ж такі на першым этапе гэтыя землі ўвайшлі ў склад Прусіі ажно да Варшавы, і менавіта там праходзіла мяжа паміж Прусіяй і Аўстрыяй на той момант, так? Чаму тут так адбылося? Тут сутыкнуліся інтарэсы дзвюх імперый 20-го стагоддзя. Гітлер пагаджаўся на такі падзел. Усё роўна яму адыходзіла, па-першае, землі, на якіх яшчэ з перадваенных часоў была вялікая нямецкая меншасць. Познань, яна ўваходзіла ў склад германскай імперыі да Першай сусветнай вайны. Там была істотная частка нямецкае яшчэ насельніцтва. Лягчэй было і асіміляваць, бо цалкам Польшча, нават пасля акупацыі, цалкам не была ўключана ў склад Трэцяга рэйха. Палова была абвешчана нямецкай тэрыторыі, а значная частка проста была ўтворана генеральнае губернатарства. Такая паўаўтаномная акупаваная тэрыторыя. А Сталін бачыў перад сабой, канешне, ён хацеў максімальна пасунуцца на захад, магчыма, што і ў межах таго аўтаномнага царства польскага, але давялося чымсьці паступацца. У выпадку тэрытарыяльна-палітычнага пераўладкавання абласцей, якія ўваходзяць у склад польскай дзяржавы, межы сфер інтарэсаў Нямецчыны і СССР будуць прыблізна праходзіць па лініі рэк Нарва, Віслы і Сана. Пытанне, ці з'яўляецца ва ўзаемных інтарэсах пажаданым захавання незалежнай польскай дзяржавы і якія будуць межы гэтай дзяржавы, можа быць канчаткова высветлена толькі на працягу далейшага палітычнага развіцця. Ва ўсякім выпадку абодва ўрады будуць вырашаць гэтае пытанне ў парадку прыязнай узаемнай згоды. Гэты пратакол будзе захоўвацца абодвума бакамі ў строгім сакрэце.
І натуральна, што гэтая мяжа была б менавіта мяжой БССР, таму што гэта быў працяг менавіта ж беларускіх земляў. Нельга сцвярджаць цалкам, якія былі задумы ў Сталіна. Мы толькі бачым, што гэта істотная тэрыторыя былых варшаўскага і люблінскага ваяводстваў, але яны не настолькі вялікія, каб можна было, допустим, казаць пра пляны стварэння там, допустим, польскай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Хто ведае, якія былі ў яго пляны, яны ў дакументах не захаваліся. Магчыма, што ён хацеў бы і нейкую аўтаномію ў складзе БССР. Хаця больш лагічна, канешне, што сапраўды магла б скласціся так гісторыя, што яны ўвайшлі б у склад БССР, хаця тут варта мець на ўвазе, што этнічна гэта чыста польскія землі, палякі там і на той час складалі абсалютную большасць насельніцтва па ўсіх этнаграфічных мапах. І гэта якраз тыя тэрыторыі, якія не змагла асіміляваць нават расійская імперыя, хоць вельмі імкнулася. Усё роўна гэта былі населеныя палякамі землі варшаўскага і люблінскага ваяводстваў. Ну, глядзіце, вось у нас ёсць гэты пратакол сакрэтны ад 23 жніўня. Немцы уступілі, саветы, але чаму яны не сустрэліся на Вісле? Чаму лінія вось гэтага размежавання савецка-нямецкая мяжа, яна ўсё ж такі выйшла на ўсход ад Варшавы, а не так, як гэта задумвалася? Наступ вермахту быў імклівы. Наіўна было спадзявацца ці разлічваць, што немцы дойдуць да Варшавы і спыняцца. Іх танкавыя дывізіі фарсіравалі Віслу і пайшлі далей на ўсход. У некаторых месцах перасяклі нават тыя межы, якія ў канчатковым выніку былі пазначаны пасля размежавання, пасля заключэння пазнейшых дамоваў. То значыць, яны былі і за Беластокам, і за Берасцем на ўсходзе ад Берасця. Яны дайшлі амаль да Пінска. Але гэтаксама і Сталін, ён не збіраўся у адпаведнасці з гэтым сакрэтным пратаколам спыняцца каля Вільні і перадаваць яе літоўцам. Ён адразу і ў планах было адразу акупаваць увесь віленскі край, і невядома, чым бы гэта яшчэ ўсё скончылася. Это трэба разумець логіку гэтых дыктатарскіх рэжымаў. Што заняў, тое тваё. Што ты акупаваў, ты імі распараджаешся. Цалкам вялікага даверу ні ў аднаго, ні ў другого дыктатара адзін да аднаго не было. Таму адбылося тое, што адбылося. Натуральна, яны апасаліся непасрэднага сутыкнення і ваеннага сутыкнення дзвюх гэтых машын. Таму своечасова спынялі сваіх генералаў. Прымусілі ўрэшце іх там ледзь не прадэманстраваць братэрства па зброі ў Берасці сумесным парадам вермахту і камбрыга Крывашеева. Это ў Берасцейскай крэпасці было, да? Это было ў Берасці, на цэнтральнай плошчы Берасці, цяперашняй плошчы Леніна. Мы бачым, памятаем тыя фотаздымкі, дзе сумесна прымаюць парад два генералы-акупанты. Так што даверу не было, і як там будзе далей, у іх не было пэўных планаў. Таму і пачатак савецкай акупацыі ўсходняй Польшчы, ён быў такім, што цалкам стваралася загадзя адміністрацыя акупацыйная, са складу беларускага партапарату. Іх выклікалі да першага сакратара ЦК КПБ ў жніўні 1939 года. Цалкам быў сфармаваны апарат новых акупаваных тэрыторый, былі прызначэнцы і на Горадню, і на Беласток, і на Берасце, на ўсе акупаваныя раёны. Ну, ясна, што яны не ведалі пра існаванне ні пакт, ні сакрэтных пратаколаў, ні пра тое, што Вільня павінна адысці паводле гэтага пратаколу да Літвы. Яны ішлі ўсталёўваць савецкую ўладу, камуністычны рэжым у гэтых тэрыторыях. Зусім магчыма, што ў Масквы таксама былі такія пляны, што, допустим, Гітлер не спыніўся на лініі Віслы, пайшоў далей, а мы не спыніліся каля Вільні, а пайшлі далей. Як там магло ўсё скласціся, гэта паваюем, пабачым, дзе спынімся. І ў выніку яны проста мусілі зрабіць новы варыянт гэтага пратаколу, так, аб падзеле, таму што ўжо не адпавядала вось гэтая мяжа месячнай даўнасці. Гэта не быў новы варыянт пратакола, это былі новыя пратаколы, новая дамова. Пра гэта як бы не асабліва прынята ўспамінаць, і ў падручніках пра гэта мімаходзь сказана. Людзі нават многія і не памятаюць і не ведалі пра тое, што была новая дамова паміж Савецкім Саюзам і Нямецчынай, нямецка-савецкая дамова пра дружбу і мяжу. І была яна заключаная 28 верасня 1939 года. Это тады, калі Польшча была ўжо фактычна акупаваная з двух бакоў, з аднаго боку Нямецчыны, з другого Савецкім Саюзам. Да яе былі новыя сакрэтныя пратаколы, у якіх істотна пераглядалася мяжа, тая, якая была пазначаная ў жніўні. А вось гэтая новая мяжа па новым сакрэтным пратаколе, яна ўжо адпавядала больш-менш этнаграфічным вось гэтым мапам
Беласточчыны і ўсходняй Польшчы? Так, мяжа павінна была пралегчы значна больш на ўсход. Гітлер атрымліваў большыя тэрыторыі Польшчы. Тая частка варшаўскага і люблінскага ваяводстваў адыходзіла Трэцяму рэйху, але Савецкі Саюз атрымліваў уладу над Літвой. То есть тое, што замест гэтага. Замест гэтага, так. Па тэрыторыі гэта было ўсё ж такі Літва займае большую тэрыторыю, чым гэтыя раёны, якія адыходзілі Гітлеру. Але польскія раёны былі намного больш густанаселеныя і ў прамысловым адносінах больш развітыя. Таму можна лічыць, што это быў такі больш-менш раўнацэнны абмен. Але гэта істотна змяніла стаўленне Сталіна да перспектыў Вільні, што рабіць з Вільняй, нават калі ў яго былі сумневы. То у кастрычніку ўжо было зразумела Маскве, што будзе з Літвой, таму перадача віленскага краю і адбылася. Калі б гэтай дамовы і гэтых пратаколаў новых вераснёўскіх не было, што будзе з Вільняў і з віленскім краем, это яшчэ вялікае пытанне было. Давайте, можа, трошкі больш падрабязна паговорым пра Літву і яе лёс ва ўсёй гэтай кампаніі. Бо для мяне, напрыклад, абсалютнай нечаканасцю было тое, што Літва па першапачатковай дамоўленасці пераходзіла ў склад Нямецчыны. То бок, якія там амбіцыі, прэтэнзіі ці гістарычныя матывацыі былі ў Нямецчыны на Літву? Я дакладней ўсё ж такі яна не ўваходзіла, павінна была стаць часткай Нямецчыны. У пратаколе была такая фраза, што мяжа сферы ўплыву праходзіць па паўночнай мяжы Літвы. То есть яна трапляла ў сферу ўплыву Трэцяга рэйха. Якія пляны былі ў Гітлера на Літву? Наврад ці это было ўключэнне непасрэднае ў межы Трэцяга рэйха. Хутчэй за ўсё, з ёй адбылося б тое, што адбылося з асноўнай часткай Польшчы, дзе абсалютную большасць складалі палякі, альбо з ядром Чэхіі. То есть у Чэхіі гэта быў створаны пратэктарат Чэхіі і Маравіі. Польшча это было генеральнае губернатарства. Зусім магчыма, што з Літвой адбылося б тое самае. Гэта быў бы нейкі пратэктарат Літва, допустим. Хаця вялікая частка Літвы ўжо раней адышла да Нямецчыны. Гітлер яшчэ ў пачатку 1939 года вярнуў сабе Клайпедскі край, проста ўвёў туды войскі. Літва пазбавілася ад Клайпеды. Ясна, што ён вяртаў тое, што адабралі ў германскай імперыі пасля Першай сусветнай вайны. Клайпедскі край гэта вялікая частка, якая выходзіць да мора. Літоўская, яна была, гэта фактычна аншлюз быў таксама? Так. Это быў аншлюз, ён далучаны да ўсходняй Прусіі, так як раней было на працягу стагоддзяў. У Літвы без Клайпеды заставалася хіба толькі Паланга, маленькі выхад да Балтыкі. Дарэчы, і яшчэ адну частку Літвы Гітлер проста выкупіў у 1941 годзе за $7,5 мільёнаў. Яму стратэгічна проста быў патрэбен кавалак Літвы ў раёне Сувалак. На гэты час ўжо была Літоўская ССР, ён проста заплаціў Маскве $7,5 мільёнаў і акупаваў гэтую частку. То есть яна ўжо была вельмі абрэзаная з гэтых бакоў з боку Нямецчыны. Ён акругляў межы, рабіў прыгожую абрысы Трэцяга рэйха. Але я гляджу вось па мапе, якая у вас зараз на стале ляжыць, ён прыкладна сувымерны той частцы, як і сам Клайпедскі край. То бок гэта колькі там каля 5000 квадратных кіламетраў, гэта такі добры кавалак зямлі. Так, але пра гэта вельмі мала у нас проста не ведаюць. Для літоўцаў это істотна, яны вот эта мапа, па якой вывучаюць гісторыю літоўскія школьнікі, для іх гэта важна, яны адмыслова фармаванне сваіх межаў выкладаюць. І $7,5 мільёна. Это у тых коштах это ўсё ж таки трэба памнажаць можа на 50 ці на 100, то есть это каля $1 мільярда. Ён заплаціў Сталіну. Што цікава, это студзень 1941 года. То есть это можна здагадацца, што яшчэ ў студзені 1941 года былі вялікія сумневы, ці ён нападзе на Савецкі Саюз. Навошта плаціць грошы, калі праз некалькі месяцаў ты нападзеш і будзе акупаванае ўсё і так. Але яшчэ раз проста хацеў бы паўтарыць і падкрэсліць, што вось гэта факт таго, што ў сферу інтарэсаў яна трапляла, гэта яшчэ не значыла, што яна становілася часткай Нямецчыны. Проста гэта быў бы вялікі ўплыў Нямецчыны на Літву, і яна бы, там сузалежная ў пэўным сэнсе была. Так, але это чакаў такі лёс, як і іншых акупаваных краін Еўропы. Не сталі часткай Трэцяга рэйху Данія, альбо Нарвегія, альбо Францыя, паўночная Францыя. Хаця яны былі пераможаныя, яны былі акупаваныя.
Это значит, что Трэці рэйх навязаў бы сваю адміністрацыю, там былі нямецкія войскі, тэрыторыі цалкам залежныя ад Гітлера. У кожным разе это была акупацыя, это не была свабода, это не была незалежнасць. Тое ж адбылося і з тэрыторыямі, які акупаваў Сталін. Былі створаны марыянетачныя савецкія рэспублікі. Працягваючы гаворку пра Літву, беларусаў ува ўсёй гэтай гісторыі, зразумела, найбольш цікавіць лёс Вільні. Вы ўжо казалі пра тое, што была падрыхтаваная адміністрацыя. Так, часовая адміністрацыя акупацыйная, яна была як бы папярэдні этап стварэння савецкіх органаў улады. І ён таксама быў падрыхтаваны для якіх гарадоў? Для ўсіх акупаваных тэрыторый, якія пераходзілі, ясна было, што яны стануць часткай Беларускай Савецкай Рэспублікі. Канкрэтна па Вільні я размаўляў з Іванам Клімавым у канцы 80-х гадоў, які быў адной з ключавых фігур у савецкай адміністрацыі ў Вільні. І ён успамінаў, што ўсё, так сказать, начальство прыехала на брані савецкіх танкаў, і для іх было абсалютна адназначна, што яны тут асядуць, тут яму была пастаўлена задача рыхтавацца да стварэння Віленскай вобласці ў складзе БССР. Ён вельмі заўзята распачаў гэтую працу. Ствараліся культурныя адукацыйныя установы беларускія менавіта, ствараліся газеты на беларускай мове, пачала выходзіць Віленская праўда на беларускай мове. Ён там прыцягнуў да супрацы беларускія культурніцкія арганізацыі, а адначасова, як успамінаюць сучаснікі, дзеячы беларускага нацыянальнага руху, Клімаў і з дапамогай НКВД распачаў і падрыхтоўку ачысткі выяўлення шпіёнаў, дыверсантаў, буржуазных элементаў. Пачыналіся і рэпрэсіі таксама. Яны паводзілі як на сваіх ужо тэрыторыях. Абсалютна. Для ўсіх было відавочна, і для мясцовых жыхароў. Калі мы пачытаем Віленскую праўду таго часу, яны пісалі лісты, расказвалі пра тое, што адбываецца, як там адбываецца нацыялізацыя земляў, яны дзякавалі Сталіну за тое, што ён прынёс ім, маёмасць і свабоду, яны выказвалі нейкія прапановы, дзе лепш ствараць калгасы ці якось сфармаваць сельсаветы. Усё адбывалася аднолькава ўсёй заходняй Беларусі, уключна з Вільняй. Ніхто, нават функцыянеры высокага ўзроўню, не ведалі, што Вільня будзе перададзена Літве. У выніку Вільня пэўны час яна была беларускай. Каля 1 месяца там заставалася часовая адміністрацыя менавіта з БССР. Менавіта так. Хаця ўжо ў кастрычніку пасля падпісання этой дамовы 28 верасня 1939 года для Масквы, для Крамля было відавочна, што трэба часова перадаць Віленскі край у склад Літвы. Было відавочна для іх, што Літва стане Савецкай Рэспублікай. Пляны ўжо былі. Калі гэта адбудзецца ў блізкай будучыні, Літва з Вільняй праіснавала ў незалежным стане да лета 40-го года. То есть менш за год. Так, это можа 7-8 месяцаў. Лёс быў прадвызначаны. Для Сталіна было ўсё роўна, каму пяройдзе Віленскі край, Літве ці Беларусі. Вырашылі аддаць Літве, зважаючы на тое, каб крыху падсаладзіць ёй горкую пілюлю страты незалежнасці, па-першае. Па-другое, Літва прасіла ў Масквы гэтых тэрыторый з 1920 года, калі Масква перадала ім тэрыторыі Беларусі аж да Нёмана, уключна з Горадняй, Лідай, Маладэчным. Іх прэтэнзіі сягалі якраз гэтых тэрыторый. І часткова яны атрымалася, што задавальнялі гэтыя памкненні Літвы да пашырэння, але па сутнасці гэта пляны далейшай акупацыі Літвы ўжо былі, і было толькі пытанне часу, калі гэта адбудзецца. Але для Менску гэта стала нечаканасцю. Так, протаколы былі сакрэтнымі, толькі вузкае атачэнне Сталіна ведала пра іх сутнасць, пра існаванне. І таму нікога не спынялі. Кшталту не трэба ехаць у Вільню, там ваша праца будзе абсалютна непатрэбнай. Не спынялі, бо у верасні, у кастрычніку яшчэ не было пэўнасці, каму гэта адыдзе, як складуцца перамовы з Гітлерам, і што удасца вытаргаваць, што на што будзе мяняцца. Таму загад быў такі, што займаць максімальна. Акупаваць максімальна, там будзе бачна. Што заняў, тое тваё. Потым гэта можна вытаргаваць і вымяняць. Інтарэсы беларусаў і Беларусі ніхто, канешне, не разглядаў падчас гэтага гандлю, падчас гэтай схваткі двух дыктатараў. Яны дзялілі паміж сабой Еўропу, менш за ўсё зважалі на нацыянальна-культурныя запатрабаванні і памкненні народаў, якія засялялі гэтую частку Еўропы.
Мы папрасілі гісторыка Ігара Мельнікава, кандыдата гістарычных навук і аўтара шэрагу кніг пра заходнюю Беларусь, распавесці, якія дзяржавы мелі прэтэнзіі на Вільню перад 1939 годам і чаму. Вільня – гэта сталіца Вялікага княства Літоўскага, пачнем з гэтага. І тут прэтэнзіі беларусаў, літоўцаў, зразумела, палякаў вельмі моцныя, абрунтаваныя гістарычнай спадчынай гэтага горада. Міжваеннае 20-годдзе – гэта такой клубок розных супярэчнасцяў паміж рознымі дзяржавамі. І перш за ўсё паміж дзяржавамі, якія былі нашчадкамі першай Рэчы Паспалітай, якая не была Польшай, якая складалася з каралевства польскага і Вялікага княства Літоўскага, таксама украінскіх зямель. Вільня ў гэтым сэнсе адыгрывала вялікую геапалітычную, геастратэгічную ролю, але разам з тым гэта таксама была і такая разменная манета, як не дзіва. Вялікі горад з вялікай гісторыяй, але усе мелі прэтэнзіі і вялікія геапалітычныя сілы гулялі на гэтых прэтэнзіях. Міжваенны час, пачатак 20-х гадоў, гэта таварыства беларускай школы, гэта Тарашкевіч, гэта беларускія арганізацыі, гэта гурткі беларускіх студэнтаў у Вільнскім універсітэце, жыццё б'е ключом. Для беларускай сілы Вільня была такім аплотам. І БНРаўскі фактар, яго нельга адкідаваць, таму што і ў 20-м годзе кіраўнікі БНР накіроўвалі скаргі ўраду Літвы, ковенскай той званай Літвы, і ў 39-м годзе БНР таксама накіроўвала скаргі літоўскаму ўраду, які пагадзіўся прыняць з рук Сталіна гэты вялікі падарунак. Ну, насамрэч, цэнтр беларускасці вельмі моцны на 39-й год, нягледзячы на ўсе рэпрэсіі з боку польскіх улад, ёсць эліты, ёсць людзі, якія там працуюць. БССРаўскі фактар у гэтым сэнсе таксама вельмі важны, таму што міжваенны час БССР разглядаў заходнюю Беларусь вельмі. І наколькі я бачу гэта ўсё, і Вільня як такі беларускі цэнтр, і Панамарэнка сапраўды лічыў, што Друскенькі будзе нацыянальным курортам Беларусі. Як толькі адбылося ўз'яднанне у верасні 39-го года, беларускія газеты, насамрэч, такая надахненне было такое досыць вялікае, што яшчэ вось гэтая тэрыторыя кажацца ў складзе БССР. Міжваенны час элітамі польскімі разглядаецца толькі як горад польскі. Гэта вялікі адміністратыўны цэнтр другой Рэчы Паспалітай, там, зразумела, і Польша мае досыць моцныя прэтэнзіі на гэты горад і рыхтуе яго да абароны ў 39-м годзе. І нават варта ўзгадаць, што была досыць моцная бойка паміж польскім эмігранцкім урадам і саветамі падчас другой сусветнай вайны наконт захавання гэтага статуса кво, і узгадаем 5-ю крысовую дывізію, у складзе якой змагалася вельмі шмат беларусаў, дарэчы, Монте-Касіна бітва. На ўзнагародным дакуменце ёсць там з тылу надпіс «Без вільнай Львова нема Польскі». То бок нейкія тэрыторыі адступіць яны гатовыя былі, но вось гэтым яны гатовіліся менавіта змагацца ў добрым сэнсе супраць бальшавікоў, но, зразумела, сілу у эмігрантаў было мала. Но Літва разглядае гэта хутчэй у гістарычным сэнсе. Пасляваеннага часу пачынаецца такая літуанізацыя Вільні, прыязджаюць літоўцы з тэрыторыі вось такой, можна сказаць, матэрыковай Літвы, больш насельніцтва літоўскага з'яўляецца, і, канешне, у 90-м годзе Вільня гэта ўжо аплот літоўскай незалежнасці. Гучыць гэта, насамрэч, так даволі сумна, што сучасная, больш-менш Беларусь, якая існуе ў сённяшніх межах, яна стварылася, ці як бы павялічылася да гэтых межаў, дзякуючы другой сусветнай вайне, самай страшнай і крывапралітнай вайне ўвогуле ў гісторыі чалавецтва. Так, парадаксальным чынам адбылося менавіта так. І цяжка нават уявіць, якім іншым чынам магло адбыцца, допустим, уз'яднанне дзвюх частак Беларусі ў іншых умовах. Але гэта лёс не толькі беларусаў, гэта лёс многіх нацый. Так, праз кроў, праз пакуты, праз выпрабаванні складваліся межы і тыя, якія мы маем зараз. Лёс Польшчы быў не менш драматычным. І калі мы паглядзім на мапу перадваеннай Польшчы і мапу Польшчы сённяшняй, там увогуле краіну пасунулі на захад на 500 кіламетраў разам з людзьмі. Можна толькі ўявіць, што давялося перажыць людзям, якія трапілі ў гэтыя жорны вайны і жорны падзелаў дыктатарскіх рэжымаў. Але так было. І Польшча, і Беларусь, і ў меншай ступені іншыя народы ўсходняй Еўропы проста знаходзяцца на гэтым пераломе, на сутыкненні інтарэсаў двух асноўных гульцоў таго часу у геапалітыцы, у якіх вялізныя імперскія амбіцыі.
паміж інтарэсамі тагачаснай Нямецчыны і Савецкага Саюза. Да, гэта фактычна такая проста была гульня ў гарадкі вось двух дыктатараў. Так, іншая справа, што яны гулялі лёсамі народаў, і ў выніку этой катастрофы загінулі мільёны і палякаў, і беларусаў, і расейцаў, і іншых народаў. Пацярпелі ўсе, без страт не абышоўся ніхто. Дзякуй усім, хто даслухаў да канца наш чарговы падкаст серыі «Як малявалі межы Беларусі». Нагадаю, што паглядзець мапы і пачытаць гэтую гісторыю ў тэкставым варыянце вы можаце на нашым сайце свабода.орг. Глядзіце спасылку ў апісанні падкасту. А наступным разам мы будзем размаўляць пра 1940 год і пра адрэзаныя друскенікі, свінцяны і дзевінішкі. Гэтую частку паўночна-заходняй Беларусі перадалі Літве пасля яе акупацыі Савецкім Саюзам. Так, гэта будзе гісторыя паводле майго інтэрв'ю 30гадовай даўніны з чыноўнікам, які ў 1940-м быў адказны за перадачу беларускіх раёнаў Літве. Над гэтым падкастам працавалі Антон Трофімович, Валентин Жданко, Алесь Дашынскі і гукарэжысёр Зміцер Васількоў.